Пан Рапаеў, што здарылася? Чаму яшчэ учора сакратар Рады бяспекі Александр Вальфович заяўляў пра тое, што ўсё, што здарылася з беларускім аўтобусам у Бранскай вобласці, гэта выпадковасць, маўляў, не ездзіце ў Расею, а сёння гэтую заяву наогул выдалілі з эфіру? Я думаю, што зараз ідзе перацягванне каната паміж Расіяй і рэжымам Лукашэнкі, бо мы разумеем, што Лукашенко не хоча уступаць у вайну. Я думаю, што ўсе мы можам з гэтым пагадзіцца, не таму, што ён любіць Украіну или украінскі народ, таму што ён боится реакции Украины. Украина выставила ультиматум. Лукашенко боится унутранной реакции. Мы ведаем, что у белорусов агульнанациональный консенсус об неготовности удзельнічаць у вайне. А з іншага боку мы бачым, што Расія правакуе у тым ліку Лукашэнку дзеля таго, каб ён все ж таки абудзіўся і пачаў больш праактыўна дзейнічаць у гарачай фазе агрэсіі супраць Украіны. Вось зараз, я думаю, ідуць сігналы. Калі Москва пачула выказванне Вальфовича, я магу прадугледжваць, што з улікам прамога канала камунікацыі паміж сакратарыятам Савета бяспекі Расіі і дзяржаўным сакратарыятам Совета бяспекі Беларусі з Москвы мог паступіць такі просто сігнал. Мы бачым, што гэта ўсё інсцэніроўкі, што гэта справакаваныя Расійскай Федэрацыяй сітуацыі, каб выклікаць злосць у беларусаў, каб выклікаць у беларусаў агрэсію ў адносінах да Украіны, украінскага народа і каб прымусіць Лукашенко на гэта адрэагаваць. Неважна з іншага боку, што кажа Вальфович. Важна, што робіць у гэтай сітуацыі Лукашенко. Лукашенко ў гэтай сітуацыі, мы памятаем першы каментар пасля таго, як трапіў дрон ці нейкія часткі дрона ў аўтобус, які ехаў з Гомеля ў Геленджык, ён тады сказаў, што гэта дрон украінскага паходжання і хтосьці хоча ўцягнуць Беларусь у вайну. Аналагічную тэзіс паўтарыў Рыбакоў, пастаянны прадстаўнік Лукашэнкі пры Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Дрон украінскай вытворчасці і хтосьці нас хоча уцягнуць у вайну. Калі дрон украінскай вытворчасці, гэта не азначае 100% у каментарыі афіцыйна Мінска, што Мінск думае, што это зрабіла Украіна. Гэта раз. Калі хтосьці хоча ўцягнуць Беларусь у вайну. А хто хоча ўцягнуць Беларусь у вайну? Но я думаю, кожны чалавек, які мае здаровы умысел, ён смысл, разумее сітуацыю, ён адкажа на гэта пытанне. Украіна не зацікаўлена адкрываць яшчэ 1084 кіламетра 200 метраў лініі фронту на поўначы, бо Украіне патрэбны рэсурсы адпаведныя матэрыяльныя чалавечыя дзеля таго, каб змагацца за вызваленне той тэрыторыі, якая акупавала Расійская Федэрацыя. Вы узгадваеце, як адрэагаваў Лукашенко на папярэдні інцыдэнт з аўтобусам, у якім ехалі дзеці. Цяпер мы пакуль не маем рэакцыі Лукашэнкі. Сёння на сваё любімае свята ён не з'яўляецца, замест яго выступае Вальфович. На вашу думку, што гатовы сказаць Лукашенко і што ўсё ж такі, як ён адрэагуе? А вот давайте разберем эту ситуацию. Это беспрецедентная ситуация, калі псевдокіраўнік дзяржавы, бо я былы дыпламат, я думаю, кожны з гледачоў гэта дакладна ведае, што кіраўнікі дзяржавы на дзень незалежнасці сваёй дзяржавы прысутнічаюць на галоўных урачыстых мерапрыемствах. А гэты псевдокіраўнік, які назваў сабе прэзідэнтам, адсутнічае падчас урачыстасці. Мало таго, што ён спазніўся на афіцыйнае урачыстае мерапрыемства, сход, які заўсёды праходзіць дзень-два дні напярэдадні 3 ліпеня, учора выступаў на гэтым сходзе прэм'ер-міністр Турчын. Дарэчы, прэм'ер-міністр Турчын сказаў вельмі цікавую рэч. Ён прызнаў, што Беларусь мае 36 гадоў незалежнасці ад моманту прыняцця дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце, якое адбылося ў ліпені 1990 года. А мы ведаем з гісторыі, што Лукашенко нібы не галасаваў за гэтую дэкларацыю, лічыўшы памылкай той факт, што стваралася незалежная Беларусь ці распадаўся Савецкі Саюз. Так што тут Турчын фактычна бярэ на сябе такую смеласць казаць пра важнасць незалежнасці ў супярэчанні з Лукашэнкам. Ну і просто сам факт таго, што Лукашенко не выступае. Другое. Сёння мы бачым курган славы. На кургане славы ўжо вырашылі не аддаваць Турчыну гэтую ролю, аддалі дзяржсакратару генералу Вальфовичу. А Вальфович кажа таксама цікавую рэч. Ён кажа, што дзеля таго, каб захаваць незалежнасць, нам трэба быць аб'яднанымі. Я хочу сказаць Александру Рыгоровичу Вальфовичу, так, сапраўды, каб захаваць незалежнасць, трэба аб'яднання нацыі. Таму мы і прапаноўваем правесці круглы стол, дыалог з грамадствам, з дэмакратычнымі сіламі, бо ўсе разам мы хочам, каб Беларусь захавала сваю незалежнасць. Раз.
Мы все разом хочам, каб Беларусь не была ўцягнута ў агрэсію Расійскай Федэрацыі ці дэстабілізацыю сітуацыі на межах з Еўрапейскім Саюзам. Вось толькі што з'явілася заява, напрыклад, прэм'ер-міністра Польшы наконт магчымых агрэсіўных дзеянняў Расіі супраць балтыйскіх дзяржаў з удзелам беларускіх вайсковых. Толькі што міністр замежных спраў Польшы зрабіў заяву папераджальную для Пуціну, што Польша ведае пра агрэсіўныя планы Расійскай Федэрацыі. Мы разумеем, што ў гэтых планах будзе выкарыстоўвацца беларуская тэрыторыя і, не дай бог, яшчэ і военно абавязаныя, военнослужачыя беларускай арміі. Так вось тут, Александр Рыгорович Вальфович, нам сапраўды трэба сесці і дамовіцца, бо толькі грамадства можа разам адказаць Расіі, што мы гэтага не хочам. Зрабіце гэты крок. Але мы бачым сапраўды двух вельмі цікавых людзей. Лукашенко перед выездам у гэтую доўгую камандыроўку сказаў Турчыну: вы будете кіраваць дзяржаву. І Турчын даў каментар СМІ, што у нас усё працуе, рэгламенты, ўсё адпрацавана, мы без Лукашэнкі справімся. Вальфович яшчэ раней казаў, што калі няма прэзідэнта Украіны, ён знікае. Всё не залежыць ад адной асобы. Ёсць Савет бяспекі, і мы справімся і без прэзідэнта, ну, яго прэзідэнта Лукашэнкі. Фактычна, мы бачым две асобы, якія праводзяць мерапрыемства з нагоды Дня незалежнасці, якія публічна сказалі: а нам Лукашенко не патрэбны. Я думаю, што шмат чыноўнікаў, якія сёння бачылі і учора бачылі Турчына, выступаючага ў палацы на Дзень незалежнасці, які адзначае рэжым Лукашэнкі, яны з задавальненнем бы бачылі яго нават на пасадзе прэзідэнта. Усе стаміліся ад Лукашэнкі. Таму, а Лукашенко знік, да? Мы ўвогуле не ведаем. Ну, дзед, здаецца, стаміўся, шмат лётаў, да? І нават не мае сілу, каб прыйсці на свята на Дзень незалежнасці краіны. Ну, гэта вельмі дзіўная сітуацыя. Ну, гэта сапраўды нонсенс, а тое, што ў прынцыпе Лукашенко адсутнічаў у Беларусі падчас вось гэтых нібыта атакаў на беларускі аўтобус на тэрыторыі Расіі, ці Расія ў прынцыпе заўсёды намагаецца нешта справакаваць менавіта падчас адсутнасці Лукашэнкі ў Беларусі. Больш за тое, ён як бы дапускае, што калі яго не будзе, то там Турчын і Вальфович дадуць сабе рады, з'язджаючы ён гэта ў прынцыпе і казаў. А тут, у М'янме, калі гэта ўсё здарылася, ён знаходзіўся ў М'янме, у яго была магчымасць адрэагаваць на гэта нейкім чынам, але ён гэтага не зрабіў. Чаму, спадар Павел? Ён не адрэагаваў адназначна і на першы інцыдэнт. Зноў жа такі мы казалі, што не абвінаваціў Украіну, што хацела Расійская Федэрацыя. Там жа была цэлая спланаваная прапагандысцкая кампанія. Адразу выйшла некалькі матэрыялаў на ТАСС, на прапагандысцкіх расійскіх рэсурсаў. Была заява Захаравай, была ўзбуджана крымінальная справа следчым камітэтам Расіі па факту тэрарызма. Следчы камітэт Беларусі ўзбудзіў крымінальную справу, але невядома па якому артыкулу. Зараз ён таксама прамаўчаў, бо ён разумее, што Пуцін ад яго чакае вельмі жорсткай заяву ў адносінах да Украіны. Украіна дакладна сказала, што ўсё гэта спецаперацыі Расійскай Федэрацыі, гэта фейк. Украіна не наносіць удараў па аўтобусах, дзе едуць дзеці ці едуць турысты. У іх няма такой мэты. Гэта зацікаўленасць абсалютна Расійскай Федэрацыі. Ён не можа атакаваць Украіну сёння, нават славесна, з пункту гледжання таго, што Зеленскі выставіў яму жорсткі ультыматум. Тое, што ён уцякаў з краіны, гэта паказала яго слабасць. З аднаго боку, лагічна, так, Зеленскі паставіў ультыматум, выключыць рэтрансляторы. Лукашенко хутенька сеў у самолет і паляцеў у Расійскую Федэрацыю, паламаўшы план свайго візіта ў Кітай, у Інданезію і ў М'янму. Там ён паламаны, гэты план. Але яму трэба было папрасіць дазвола Пуціна пацвердзіць выключэнне гэтых рэтранслятораў. Хутчэй за ўсё, Расія ўключыла адзін з рэтранслятораў. Як мы ведаем сёння, і наколькі я ведаю, ёсць, і Вадзім Каванчук казаў, пацверджанне, што чацвёрты рэтранслятор быў знішчаны на тэрыторыі Беларусі. Узнікае вельмі сур'ёзнае пытанне. Лукашенко першы раз 2 месяцы таму назад Зеленскі сказаў: мы выключылі рэтрансляторы, якія знаходзіліся на дахах жылых дамоў у Гомельскай вобласці. Зараз Сырскі кажа і Кабанчук кажа, прадстаўнік па нацыянальнай абароне кабінета, знішчаны рэтрансляторы украінскім бокам. І Лукашенко маўчыць. Так дзе яго суб'ектнасць? На тэрыторыі Беларусі адбываюцца дзеянні канкрэтнай, тэарэтычна з удзелам узброеных сіл суседняй дзяржавы, на што яна, дарэчы, мае права. З пункту гледжання міжнароднага права гэта агрэсія, выкарыстанне рэтранслятору, гэта расійскія аб'екты. А ён маўчыць.
Гэта мы бачым сёння вялікую слабасць Лукашэнкі. Таксама ў Пекіне ён хацеў падмацавацца перад Пуцінам, бо ён разумее, што Пуцін з яго не злезе. Пуцін будзе на яго націскаць. Пуціну патрэбна перамога. Перад 20 верасня выбары ў дзяржаўную думу. Зараз, калі ідзе параза, калі санкцыі Украіны настолькі моцна атакуюць унутры тэрыторыю Расійскай Федэрацыі нафтаперапрацоўку, Пуціну трэба змяніць успрыняцце ў расійскім грамадстве сваёй ролі, а значыцца і ролі партыі «Единая Россия», «Адзіная Россия», якая ідзе на выбарах як галоўная партыя Пуціна. Бо нават камуністы ўжо крытыкуюць у Расійскай Федэрацыі уладу Пуціна. Зюганаў яшчэ раней сказаў, будзе рэвалюцыя, як у 1917 годзе. Пазней я глядзеў, нейкая дэпутатка дзяржумы ад камуністаў таксама абрушылася з крытыкай на дзеянні ўлады ў Расійскай Федэрацыі. Так што напружанне, нягледзячы на то, што Расія дыктатура, напружанне ўнутры Расіі перад выбарамі будзе ўзрастаць. А Украіна яшчэ паставіла ультыматум 40 дзён прымусу Расіі да міру. Значыцца, гэтыя 40 дзён прымусу і Беларусі да міру. Бо Лукашенко таксама атрымаў вельмі моцныя сігналы, і да яго прыязджаў начальнік галоўнага ўправлення выведкі Міністэрства абароны Украіны. Я думаю, словамі ён яму яшчэ гэта давёў дадаткова.